Доброго ранку. Усім салют! Рада вітати вас у нашому доброранку. Вельмі прыемна, што вы вырашылі правесці гэтую раніцу разам з намі. А мы постараемся зрабіць яе вясёлай. І карыснай. А пачаць я прапаную з віншаванняў. Прыемны занятак. А каго і з чым будзем віншаваць? Усіх аматараў адной з самых папулярных гульняў у свеце. Цікава, што гэта за гульня? А вы здагадаецеся самі, як толькі я скажу, што мільёны людзей самых розных нацыянальнасцей ва ўсіх кутках планеты з дзяцінства гуляюць у яе. Ганяюць мяч, дзе гэта толькі магчыма. А, мы зразумелі. Размова ідзе пра футбол. Бінга! Значыць, мы сёння віншуем усіх футбалістаў і балельшчыкаў. Сусветным днём футбола. Але, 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 але. Футбол – гульня з вельмі доўгай гісторыяй. Але мы не будзем зараз яе расказваць. Добра, Кася, не будзем. Скажем толькі, што навучыцца гуляць у футбол і дабіцца высокіх вынікаў у гульні можа практычна кожны жадаючы. Шчыра кажучы, мне таксама падабаецца гэты від спорту. Толькі я не люблю гуляць. Я люблю балець на стадыёне ці перад тэлевізарам. Кася, з табой пагодзяцца мільёны людзей па ўсім свеце, якія з задавальненнем назіраюць за гульнёй футбольных майстроў. Сапраўды, у матчах бывае столькі непрадказальных, захапляльных момантаў. Хочаце, адзін з такіх зараз паглядзім? На некалькі хвілін станем футбольнымі балельшчыкамі? На 18 секунд. А што можа здарыцца за такі кароткі час? У футболе шмат чаго. Правільна, Потап. Напрыклад, у гэтым матчы каманда павяла ў ліку на 18-й секундзе, ні разу нават не дакрануўшыся да мяча. Як такое магчыма? Сама глядзі. Сапернікі разыгралі мяч ад цэнтра поля, зрабілі некалькі перадач, а потым... Вось дык справы. Гулец хацеў аддаць пас вратару, а таго не аказалася ў варотах. Ой, як крыўдна атрымалася забіць мяч у свае вароты. Вось такі ён. Цікавы і непрадказальны футбол. А яшчэ і вельмі карысны. Гэтая гульня выдатна развівае разумовыя і фізічныя магчымасці. Сябры, зусім хутка лета. Можна сабраць каманду і гуляць кожны дзень. Мы так і зробім. Можа, сустрэнемся на матчах сярод дваровых каманд. Ведаеце што, хлопчыкі? І я буду з вамі гуляць. Дамовіліся, Кася. Трэба ж, сяброўка, ты так захапілася футболам, што забылася на мультфільмы. Нічога я не забылася. Усяму свой час. Дамовіліся пра трэніроўкі. Можам адпачыць і паглядзець мульцік. Мульцік так хутка скончыўся. Чым займемся зараз? Не менш цікавай справай. Прапаную вам незвычайнае знаёмства. О, гэта мы любім. З кім будзем знаёміцца? Сям'ёй мядзведзікаў. Ой, Лесік, а гэта бяспечна? Абсалютна. Касалапыя занятыя сваімі справамі, а мы ціхенька за імі паназіраем. Ці ты напалохалася, Кася? І нічога я не напалохалася. Давай сюды сваіх касалапых, разумнік. Спачатку хачу парадаваць цябе, Кася, і іншых аматараў мядзведзяў. У Беларусі становіцца ўсё больш гэтых жывёл. Сапраўды цудоўная навіна. Лесік, а можна паспрабаваць пасябраваць з мішкам, калі сустрэнеш яго ў лесе? Ні ў якім разе. Усё ж гэта драпежнік, прычым самы буйны ў Беларусі. Хаця мядзведзі, якіх можна сустрэць у нашых лясах, менш агрэсіўныя, чым сібірскія суродзічы. Прыемна чуць. Але мядзведзі і самі рэдка падыходзяць да чалавека. Часцей за ўсё дарослыя асобіны адчуваюць людзей на адлегласці 300-400 метраў і пазбягаюць з імі сустрэчы. Лесік, як цудоўна, што твае знаёмыя мядзведзікі дазволілі нам падысці даволі блізка. А між іншым, набліжацца да мядзведзіцы з медзведзянятамі асабліва небяспечна. І гэта зразумела. Матуля заўсёды абараняе сваіх малых. Мядзведзіца вельмі клапатлівая маці. Яна доўга, 2-3 гады прыглядае за мядзведзікамі.
Гэта бачна. Як яна сочыць за малымі, не адпускае іх далёка ад сябе. Калі мядзведзіца выводзіць новых дзіцянят, з ёй працягваюць жыць тыя, хто нарадзіўся летась. У жывёльным свеце гэта рэдкасць, калі матуля так доўга росціць дзетак. Малайцы матулі-мядзведзіцы. Нягледзячы на тое, што мядзведзі-драпежнікі, яны, як вы бачыце, усё едныя. Здорово! Раней я пра гэта толькі чула. Мішкі з задавальненнем ужываюць раслінную ежу. Ягады, арэхі, жалуды, розныя карэньчыкі і нават сцябліны траў. Мядзведзі ні ад чаго не адмовяцца. Цудоўна! Ласавацца ягадамі мішкі любяць не толькі ў казках. Так, бліжэй да восені касалапых можна вельмі часта сустрэць у ягадніках. А яшчэ мядзведзі могуць заходзіць у сады за яблыкамі і слівамі. Ой, такія вялікія, а салодкае любяць як маленькія. А яшчэ мядзведзі, як і дзеткі, вельмі любяць плаваць і плюхацца ў вадзе. Ой, якія мімімішныя мішкі. Асабліва плаваць касалапам падабаецца, калі спякотна. Зразумела. Для лета мядзведжая шуба занадта цёплая, таму вельмі прыемна бухнуцца ў прахалодную ваду. Між іншым, мядзведзі добрыя плыўцы. Яны могуць пераадолець у вадзе цэлых 6 кіламетраў. Спортсмены, нічога не скажаш. Я б столькі не праплыла. Лесік, а чаму мішак лічаць няўклюднымі? За вялікія памеры і не зусім звычайную хаду. Сапраўды, мішкі крыху перавальваюцца з лапы на лапу, калі ходзяць. Але на самой справе гэтыя драпежнікі вельмі хуткія і лоўкія. Яны могуць разагнацца да 50-60 кіламетраў у гадзіну. Ну і ну, гэта хуткасць аўтамабіля ў горадзе. Дзякуй за цудоўнае знаёмства, Лесік. Сапраўды, мішкі такія абаяльныя. Я б з задавальненнем пасябравала з такой сямейкай. Мы б разам ласаваліся ягадамі і глядзелі б мульцікі. Дарэчы... Усё зразумела. Ты лічыш, Кася, што час глядзець чарговы ранішні мультфільм? Я ў гэтым упэўнена. Добра, глядзі мультфільм, сябры. Сябры, калі вы яшчэ не вызначыліся з планамі на лета, трэба паскарацца. Бо яно прыйдзе літаральна праз некалькі дзён. Можна заняцца якім-небудзь спортам. А можна танцамі. Лесік, ты хочаш навучыцца танцаваць? Як адзін хлопчык, якога я ўбачыў у інтэрнэце, вельмі хачу. А ў якім стылі танцуе хлопчык і якіх вынікаў ён дабіўся? Сапраўды, нам вельмі хочацца паглядзець на танцора, які так цябе зацікавіў, Лесік. Калі ласка. Тринадцатигадовы Лі Юн Цю з Китая перамог на буйнейшых у свеце спаборніцтвах па брэйк-дансе і стаў чэмпіёнам свету сярод равеснікаў. Ого, сапраўды, танец хлопчыка выглядае проста неверагодна. Дзякуючы у тым ліку і таму, што Лі дадаў у сваю праграму элементы традыцыйнага кітайскага баявога мастацтва. Атрымалася проста фантастычна! Так вырашылі і суддзі, якія аддалі хлопчыку першае месца. А між іншым, у спаборніцтвах прымалі ўдзел танцоры з 40 краін. Цікава, а з якога ўзросту Лі займаецца брэйкдансам? Упершыню хлопчык убачыў вулічныя танцы па тэлевізары ў 8 гадоў і адразу захапіўся імі. Тады і пачаў займацца ў танцавальнай студыі і ўдзельнічаць у спаборніцтвах. 8 гадоў, кажаш? Лесік, я яшчэ падумаю, займацца з вамі футболам ці не. Што, Кася, захапілася брэйкдансам? А хто б не захапіўся, паглядзеўшы на такое майстэрства? Кася, час, каб вызначыцца ў цябе ёсць. Буду думаць. Сябры, і вы прыдумайце, як цікава і карысна правесці лета. А зараз давайте паглядзім яшчэ адзін мультфільм. А зараз будзем развітвацца, бо час нашай праграмы выйшаў. Але наперадзе новы цудоўны дзень. Няхай он пройдзе цікава. Паспяхова. І абавязкова весела. А нам засталося толькі дамовіцца пра наступную сустрэчу. Якая адбудзецца, як заўсёды, зранку,
у нашым добраранку. Не проспите,